Вялікім канцэртам у палацы культуры чыгуначнікаў 30-гадовы юбілей адзначыў духавы аркестр Гомеля. Адлік сваёй гісторыі ён вядзе з 87-го года, калі атрымаў статус прафесійнага. Зараз аркестр з'яўляецца адным з калектываў у саставе дзяржаўнай установы «Гомельскія гарадскія аркестры». Выконвае класічную і эстрадна-духавую музыку. У рэпертуары – творы беларускіх кампазітараў, сусветныя хіты мінулых гадоў і сучасных аўтараў. Яго канцэртныя праграмы блізкія не толькі для падрыхтаванага слухача, але і для маладзёжнай і нават дзіцячай аўдыторыі. Творчы калектыў супрацоўнічае з дырыжорамі блізкага і далёкага замежжа. У святочны вечар артысты выканалі свае лепшыя нумары. В нашу золотую коллекцию вошли такие произведения, как «Ноктюрн» Бабаджаняна, «Любовь настала», джазовое произведение. Очень красивые есть инструментальные произведения, в том числе написанные и нашими музыкантами. Принимают участие три профессиональных танцевальных коллектива. Замечательные наши музыканты, а также солисты и приглашенные артисты.